Толькі з апошніх узнагарод дыпломы першай ступені 18-го рэспубліканскага конкурса спажывецкіх пераваг «Прадукт года 2016», а таксама дыплом прэміі развіцця спажывецкага рынку «Лідар года 2016», а ўсяго ўзнагарод за 30 год цэлая галерэя. Яны увасобілі неад'емную ад гісторыі прадпрыемства высокую рэнтабельнасць вытворчасці, добры прыбытак, дастойную зарплату, дзякуючы якім людзі тут заўсёды адчувалі сябе упэўнена. По распределению пришла работать. Думала, как отработать 2 года, которые надо, положено отработать. Вот так и задержалась, и замуж вышла, детей народила, внуков дождалась. Жыццёвая сітуацыя характэрная для большасці, хто выходзіў для шанавання на святочную сцэну, якую ўстанавілі на тэрыторыі камбіната побач з цяпліцамі, і здабыткі і слава на месцы. Першы намеснік міністра сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь Леонід Марыніч, уручаючы ганаровыя граматы і ўдзячнасці, адзначае, цяперашняга статусу лідара гараднінаводчай галіны краіны можна было дасягнуць толькі з калектывам, у якім і традыцыі, і наватарства, і вернасць справе. Камбінат знайшоў сябе і сваё месца ў вытворчым сегменце вобласці і краіны, падкрэслівае першы намеснік старшыні Брэсцкага абласного выканаўчага камітэта Мікалай Токар. Як паказчык, за якім бачыцца ўзровень гаспадарчасці, заработная плата у некаторых цяплічніц ужо цяпер больш за $500. 30 лет назад был сделан правильный очень выбор в области. Открылся комбинат, и вот за все эти годы, его возглавляет все эти годы единственный руководитель, Долбик Николай Николаевич, благодаря которому действительно создан хороший, дружный коллектив, сформирована хорошая команда, которая достигает хороших результатов в работе. И получать сегодня 55 килограмм помидор с 1 гектара площади и порядка 65 килограммов огурца с метра квадратного, это действительно хорошие результаты мировых стандартов. Выше, чем кредитный рейтинг у тепличного комбината, нет. Это рейтинг А+, который характеризует наивысшие результаты финансовой работы и финансовой дисциплины. За 30 год пабудавалі больш 300 кватэр, больш 200 сем'яў атрымалі участкі пад будаўніцтва, як справа гонару, удзел ва ўзвядзенні свята Георгіеўскай царквы. На сцэне тым часам, як парад узнагароджванняў, на свята калектыву прыехалі не толькі прадстаўнікі улад, партнёры, сябры. Я благодарен всем нашим ветеранам, вместе с которыми мы прошли вот эти годы. Я очень признателен всем тем, кто с пониманием относился к обновлению, к возрождению, подъему этой отрасли. Гордость за предприятие. Очень много красивых слов было сказано в наш адрес. Всю жизнь проработал здесь. Дом родной. Второй дом. Да. Фарбы ўзнёсласці надаў святу сваім канцэртам народны ансамбль песні «Спадчына». Завяршыліся святочныя мерапрыемствы маляўнічым салютам.